Ладно, я ведаю, як гэта выглядае. Але праўда ў тым, што... Я не ведаю, что сказать. Что ему сказать? Расскажи ему гісторыю. А што было далей? Паўтараць не буду, надзень штаны, гэта буральна. А можна яшчэ раз? Хто ты такі? Гэта нейкі праклён. Што адбываецца? Так, абсалютна зразумелае пытанне да такіх, ну... Усь. Мы кажам усь. Разумееш? Уяўны сябар. Ты можаш уратаваць усіх нас. Усіх каго? І не кажы усь. Лепш дазволіць яму сказаць, бо ў яго галава зараз узарвецца. Добра. Дзякуй. Але нашы дзеці, яны забыліся пра нас. Калі ласка, тата, прашу. Калі ласка. Ах, ты ўпэўнена, што хочаш? Ну, як адчуванні? Камяк шкадавання падымаецца ў глотцы? Гэй, Каль! Божа, мілы космос! Стывен! Хлоп, Кіт! Ты што за дзіця стварыла нябачнага сябра? усь, уяўныя сябры. Не трэба. Не глядзі яму ў вочы. Якое з іх? Сама ведаеш, якое? Я просто хочу сказать дзякуй за вашу працу. He was a bitter man. He spoke of women's ways. They trap you and they use you before you even know. For love is blind and you're far too kind. Don't ever let Дэнні, я з тобой! Прыхожу, класна бардак, колькі табе? Лаша кінжал! Як сабе хочуць.